Штогод праводзіцца зарыбленне фонда запасаў вадаёмаў, дзе ў асноўным водзяць рыбу аматары. Сродкі, якія бяруцца з узносаў рыбаловаў, ідуць на правядзенне спаборніцтваў, акцыю «Чысты вадаём» і ў першую чаргу менавіта на зарыбленне вадаёмаў со свободным доступом. Учитывается специфика водоема, и, соответственно, для того, чтобы зарыбить этот водоем, разрабатывается рыбобиолого-экономическое обоснование. Там указывается, какой вид рыбы и в каком количестве мы можем зарыбить. Соответственно, я сказал, что, вот, к примеру, сюда, в это водохранилище, мы сегодня запустим почти 400 килограмм щуки и около 600 килограмм карпа. Тут у Булькова праходзіць першы этап зарыблення. Для другога этапа абраны Маларыцкі раён, куды накіравана карпа звыш 3,5 тонн, а таксама шчупака каля 2900 кілаграмаў. Вага кожнай асобіны таксама адмысловы разлік. Карпы па 400 і шчупакі па 500 грамаў. Для юных рыбаловаў зарыбленне падзея відовішчная і захапляльная, дзе літаральна можна патрымаць рыбу ў руках. Аматары ж са стажам ставяцца до гэтага мерапрыемства больш практычна и профессийно. Любим рыбалку, и было интересно посмотреть, как запускают рыбу. Это, безусловно, хорошее мероприятие, которое все поддерживают, безусловно. Ну, оно зарыбляется. Чем больше мы зарыбляем, тем больше мы потом поймаем и тех особей, которые подрастут. Для аматараў рыбалкі зарыбленне – гэта залог добрага будучага улову. Рыба яшчэ падрасце. А пакуль прызвычайваецца да свайго новага дома. Мы таксама ўзялі ўдзел у вялікай справе зарыблення. Для гэтага нам выдалі адмысловы прыстасоў. Самой жа рыбе патрэбны пэўны час, каб адаптавацца ў гэтым вадаёме. Спадзяемся, што гэтым карпам тут спадабаецца. Вероника Яковец, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».